У Беларусі дзейнічае цэлая сетка аналітычных цэнтраў, якія абслугоўваюць рэжым. Самі сябе яны называюць фабрыкі думак. А што яны думаюць? Спойлер. Слава Богу, спасибо президенту, что он у нас есть такой, который наставил на путь истины. Гэта адзін з яго прадстаўнікоў, але іх значна больш. Гэта група праўладных аналітыкаў, палітолагаў, экспертаў, эканамістаў, гісторыкаў. Назовем их аналитики Лукашенки. Но кто прячется за этой ширмой и в чем их главная задача? Менавіта. Сёння мы раскажем про две фабрыкі думак рэжыму Лукашенкі. На першым месцы Беларускі інстытут стратэгічных даследаванняў, або BC, так гучыць абрэвіатура па-расейску. Время выбрало нас. Калі быць дакладным, то гэта быў Лукашенко. Менавіта ён у 19 годзе стварыў гэты інстытут сваім рашэннем. Мэта гэтай установы – інфармацыйна-аналітычнае забеспячэнне дзяржорганаў. Інакш кажучы, эксперты BC тлумачаць дзяржапарату, што трэба думаць наконт таго, што адбываецца ўнутры краіны і за мяжой. Действительно ли ожидают трудности американскую экономику? Да, вы правы. Гэта быў Алексей Аўдонін, адзін з самых распазнавальных прадстаўнікоў інстытуту. Ён фактычна не вылазіць з эфіраў дзяржаўных медыяў, дзе сенсацыйна фармулюе свае выступы. Белорусские вирусологи спасали целые деревни на Западной Украине от сифилиса. Аўдоніна прадстаўляюць як палітолага і аналітыка. Сам ён выступае з прэтэнзіяй на навуковасць. Пры гэтым Аўдонін пашырае старыя канспіралагічныя тэорыі кшталту залатога мільярду. Маўляў, Захад дамагаецца зменшыць колькасць людзей на планеце, каб цешыцца багаццем. Вот это избавление через вирус, это у них называется так называемый мягкий подход. Потому что еще дополнительные подходы – это подходы снижения не только вот такого жесткого уничтожения людей, а снижения рождаемости всеми возможными способами. Але Аўдонін у гэтым інстытуце не выключэнне. За грошы беларускіх падаткаплатнікаў узятыя са столі гісторыі пашыраюць у прамысловых маштабах і іншыя ягоныя калегі. Вось гэта Ігор Кароль, дырэктар філіалу BC у Берасці. Сейчас уже ни для кого не секрет, эта цифра озвучена на всех уровнях, что поляки в 2020 году на эту недоделанную революцию польскую, как ее называют некоторые политологи, потратили $6 миллиардов. Адкуль ён узяў гэтую суму? Яна роўная траціне валавага ўнутранага прадукту Малдовы. Ні на якіх узроўнях на Захадзе яе ніколі не агучвалі. Гэта чарговая канспіралагічная тэорыя. Зрэшты, згоды наконт сумы няма нават у самім інстытуце. Но если брать вот про заказчиков, про тех, которые финансировали, давали эти 5 миллиардов к подготовке бархатной революции в 2020 году. Сумы адрозніваюцца ў залежнасці ад аналітыкаў. І не на дробязі, а на цэлы мільярд. Адна задача ў гэтага інстытуту рыхтаваць рэкамендацыі для ўдасканалення дзяржаўнай палітыкі. Ужо амаль 3 месяцы таму супрацоўніца інстытуту Ольга Лазоркіна заявила: мы по-прежнему говорим о том, что есть некий коллективный Запад. Я уже в очередной раз говорю, что это миф. Никакого коллективного Запада не существует. Але дзяржаўны апарат ігнаруе рэкамендацыі Лазоркінай. Коллективный Запад продолжает финансировать украинский конфликт. Коллективный Запад, конечно же, не будет даже и пытаться как-то помогать территориям Украины. Выраз «коллективный Захад» застаецца адным з самых папулярных у афіцыйных СМІ. Таму, калі вы пачуеце яго наступны раз, то ўзгадайце, што ў Беларусі ёсць цэлы інстытут, дзе людзі з навуковымі тытуламі за грошы з падаткаў беларусаў даказалі, што калектыўнага Захаду не існуе. А можа, праблема проста ў тым, што мала хто парады гэтыя чуе. Цытаванае відэа правладнага расійскага спутніка паглядзела, напрыклад, 30 чалавек. Лазоркіна аналізуе, напрыклад, візіт Лукашэнкі ў Іркуцк, або піша, што дзяржаўныя сімвалы Беларусі, якія прыдумалі 50 год таму, фармаваліся стагоддзямі. А дырэктар інстытута Олег Макараў аналізуе, напрыклад, феномен прэзідэнта Беларусі. BC праводзіць і сацыялагічныя даследаванні. Вынікі ураживают. Те социологические исследования, которые в том числе мы проводим, что показывают то, что действительно проделана большая работа. И люди в целом положительно оценивают те позиции, которые мы достигли в качестве социальных стандартов по образованию, где-то по медицине, по благоустройству. Гэта аналітык інстытуту Олег Карпаў з Магілёву. Але людзі, як выяўляюцца, задаволены не толькі там.
На пачатку чэрвеня гарадзенскі аддзел інстытута сумесна з гарадскім выканкамам правялі онлайн-апытанне жыхароў горадні наконт працы жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Аказваецца, ажно 98% апытаных задаволеныя ад жыцця ў горадзе. Экспертамі ў апытаннях сябе называе і іншы праўладны аналітычны цэнтр «Экаом». З яго нязменным кіраўніком Сергеем Мусіенкам. Гэта той самы Мусіенк, які ў 95-м годзе здымаў бел-чырвона-белы сцяг з даху прэзідэнцкай адміністрацыі. Дзяржаўны на той момант сцяг проста парвалі на даху на кавалкі. Аналітычны цэнтр «Экаом» быў створаны ў 2003 годзе. Ён мае права праводзіць сацыялагічныя апытанні, якія адносяцца да выбараў прэзідэнта. Актыўнасцю «Экаом» адзначаецца акурат один раз на 5 год у перыяд прэзідэнцкіх выбараў. Очень высока ответственность за эти цифры, за эти данные, потому что они будут оглашаться и главой государства. Мусіенка публікаваў даследаванні ў 2006 годзе, 2010, тады нават атрымаў права рабіць экзіт-полы. У 2015 годзе, калі таксама былі прэзідэнцкія выбары, даследаванняў «Экаом» ці спасылак на іх мы нідзе не знайшлі. У 20-м, паводле Мусіенкі, за Лукашэнку гатовы былі прагаласаваць амаль 70% беларусаў. Рэйтынгі астатніх прэтэндэнтаў кандыдаты не перавышалі сумарна 14,5%. Пры гэтым, паводле апытання, якое праводзіў Інстытут сацыялогіі Акадэміі навук у сакавіку-красавіку, рэйтынг Лукашэнкі ў Менску складаў 24%, то бок розніца амаль утрая. Зрэшты, калі на вуліцы пачалі выходзіць сотні тысяч беларусаў і ўзнікла пагроза страйку на заводах, Мусіенка ўжо быў не такі катэгарычны. Ён тады ўжо жаліўся на беларусаў. Нам глубоко обидно, потому что, знаете, и лично Александр Григорьевич, и государство наше, наши послы, и наше министерство занимались во многое продвижением продукции как раз этих предприятий. Але праз 1,5 года, калі ўлады, дзякуючы рэпрэсіям, спынілі ўсе пратэсты і кінулі ў турмы тысячы людзей, Мусіенка ізноў агучыў ашаламляльныя для Лукашэнкі лічбы. Больш за 72% яму давяраюць. І гэты паказнік пасля 2020 года нават палепшаў. Это больше на 5,8% нашего предыдущего опроса, который год назад мы проводили. Тогда было 66,5%. Вот. Ну, на мой взгляд, это хороший показатель и работы, и отражение того, что за этот год было сделано. А ўжо пасля паўнамаштабнага нападу Расіі на Украіну Экаом Мусіенкі сцвярджаў, што 70% беларусаў добра ставяцца да Расіі. Яшчэ адна цікавая акалічнасць. У Экаом няма інтэрнэт-сайта. Ёсць толькі публічны дырэктар, які раз на некалькі гадоў расказвае, што большасць беларусаў за Лукашэнку. Калі б не аналітыкі рэжыму, краіна б не ведала, як добра яна жыве. А беларусы б нават не падазравалі, як моцна давяраюць Лукашэнку.